Вы слухаеце Трансусветнае радыё. У эфіры праграма «Урокі гісторыі». Запрашаем у падарожжа падзей, асоб і фактаў. Вучыцеся разам з намі. Добрый дзень, сябры. Перад мікрафонам Сяржук Брышцель і кандыдат гістарычных навук Андрусь Унучак. Асоба, якую мы сёння прыгадваем, гэта Геннадзь Кісялёў. Прывітанне, Андрусь. Прывітанне, Сяржук. Прывітанне, шаноўныя слухачы. Хто такі і чым займаўся? Геннадзь Кісялёў – гэта гісторык, архівіст, філолог, даследчык літаратуры і адкрывальнік новых імёнаў у беларускай гісторыі, культуры, літаратуры. Гэта чалавек, дзякуючы якому мы ведаем пра існаванне мноства невядомых людзей, у асноўным з 19 стагоддзя. У прынцыпе, ён адкрыў беларускае 19 стагоддзя. Ну, такі адзін невялікі прыклад. Хто вучыў Станіслава Манюшку музыцы? Да даследаванняў Кісялёва мы проста не ведалі ягонага імя. А гэта вядомы менскі музыка і кампазітар Дамінік Стафановіч. Ён адкрыў гэта імя і ён паказаў ягоны жыццяпіс. Мы не ведалі, напрыклад, аўтараў там паэмы «Энеіда на выварат» ці «Тарас на Парнасе». Сёння гэта вядомыя імёны. І гэта ўсё дзякуючы Геннадзю Кісялёву. Гістарычны кантэкст ягонай дзейнасці. Вельмі добрае пытанне. Мне здаецца, што мы павінны разумець, што без гістарычнага кантэксту, без таго разумення запатрабаванасці ягонай працы мы не зусім зразумеем, чаму ён гэтым займаўся. Трошкі біяграфіі. Ён нарадзіўся ў 1931 годзе. У гэтым годзе 95 год. Ну, такога беларускага паходжання, але нарадзіўся ў Расіі. Ён нарадзіўся ў горадзе Каломна, вось пад Масквой, скончыў маскоўскі гісторыка-архіўны інстытут. На той момант самая прэстыжная навучальная установа для архівістаў, дзе рыхтавалі архівістаў і адзіная фактычна ў Савецкім Саюзе вось такога ўзроўню. Ён доўгі час працаваў у архіве ў Вільні, он быў проста супрацоўнікам Віленскага архіва гістарычнага, цэнтральная дзяржаўная гістарычная архіва Літоўскай ССР на той момант. А гэта ўжо 60-е гады, канец 50-х, 60-е гады. Ён быў адначасова доктарам філалагічных навук і кандыдатам гістарычных навук. Вось на сумежжы гэтым гісторыі і літаратуры. У якім кантэксце ён працаваў? Ён працаваў у кантэксце філалагічнага пакалення. Рэч у тым, што ў 60-е, 70-е гады гісторыкам фактычна было, ну так, негалосна забаронена займацца пэўнымі тэмамі. Гісторыкі не маглі з ідэалагічных прычынаў там пісаць пра нацыянальна-вызваленчы рух. Ну, ці маглі пісаць вельмі так абмежавана. А вось філолагі у якасці такой літаратуразнаўчых даследаванняў гэта было свабадней, чым гісторыкам. І от ён пайшоў у філалогію, каб адкрыць вось праз філалогію адкрыць вось гэты рух. Ён быў сучаснікам і добрым знаёмым Адама Мальдзіса, Уладзіміра Караткевіча. Там цэлая была такая супольнасць людзей, якія даследавалі гэты перыяд. Таксама вось такі быў даследчык гісторыі літаратуры часоў Вялікага княства літоўскага Мікола Прашковіч. Геннадзь Кісялёў, ён уваходзіў у саюз пісьменнікаў БССР, то бок ён таксама быў пісьменнікам. І вось гэта пісьменніцкая дзейнасць, даследчыцкая дзейнасць, гістарычная дысертацыя, філалагічная дысертацыя, яны стварылі вось гэты кантэкст. Вельмі цікава даследчыка, які працаваў сярод іншых даследчыкаў. У нас была перадача пра Сцяпана Александровіча, гэта ж, ягоны, там, скажем так, паплечнік, некрот Сцяпан Александрович, некрот Узгенус Кісялёў, так называлі в ананімнай паэме Ведзьмака Лысагорская сказ пра Лысую гару. Таму, канешне, ён быў часткай філалагічнага пакалення. Асноўныя навуковыя працы Кісялёва. Калі казаць пра даследаванне беларускай гісторыі культуры, яны былі прысвечаны, як я ўжо казаў, 19 стагоддзю. Гэта вось такі зборнік грунтоўны з думай пра Беларусь. Гэта даследаванне сейбіты вечнага, пра постаці ў беларускай літаратуры. Гэта радаводнае дрэва шляхам гадоў. Пра каго ён даследаваў? Ён даследаваў, напрыклад, біяграфію і творчасць Дуніна Марцінкевіча. Вельмі дасканала. Францішка Багушевіча. Ёсць асобная ў яго кніжка «Ад Чачота да Багушевіча». Якім чынам вось беларуская літаратура прыйшла ад польскай вось такой рэчпаспалітаўскай стыхіі да
беларускай нацыянальнай літаратуры Чачота да Багушевіча. Таксама ёсць яго зборнік пачынальнікі. З майго гледзяча проста дакументальны зборнік, адзін з такіх найбольш грунтоўных па пачынальнікаў беларускай літаратуры, імёны якіх проста не ведалі, там Тадэвуш Заблоцкі, Альгерт Абуховіч і іншых можна называць. Ёсць яго зборнікі, прысвечаныя жыццю і дзейнасці Янкі Купалы, зборнікі дакументаў, і Якуба Коласа, да стагоддзя Янкі Купалы, Якуба Коласа. Увогуле, калі браць зробленае ім, то можна проста адно гэта пытанне задаць і закончыць нашу праграму, бо ён зрабіў надзвычай шмат. Ён таксама паказаў, як на Янку Купалу паўплывала паўстанне 1863 году. Янка Купала і Зыгмунд Чаховіч. Дзякуючы яму Владзімір Караткевіч вельмі шмат што зрабіў у сваіх гістарычных раманах і аповесцях. Ён проста лепш ведаў эпоху. Вось якраз пытанне Кісялёў і Караткевіч. У 1967 годзе было абмеркаванне рамана Владзіміра Караткевіча «Каласы па серпам тваім». І галоўным выступоўцам быў якраз Геннадзь Кісялёў. Геннадзь Кісялёў распавёў, ён прыехаў з Вільні ў Менск. У Менску саюз пісьменнікаў арганізаваў гэта абмеркаванне, і Геннадзь Кісялёў казаў, што Караткевіч дасканала ведае дакументы. А рэч у тым, што менавіта сам Кісялёў гэтыя дакументы і падбіраў да Караткевіча. Плюс Геннадзь Кісялёў жыў тады ў Вільні, у цэнтры Вільні, на вуліцы Гедрыса. Гэта быў самы цэнтр, там, дзе недалёка, там, дзе былі арыштаваныя паўстанцы, там, дзе быў Віленскі універсітэт, і Караткевіч любіў нават спыняцца на ягонай кватэры і называў яго так ласкава Кісялявічус. Яны так вельмі добра сябравалі, і дзякуючы Кісялёву Караткевіч меў доступ да шматлікіх дакументаў. І таму працы Караткевіча вылучаюцца добрым такім дакументальным падмуркам. Што вы думаеце пра парадокс малавядомасці Кісялёва? Мне здаецца, што гэта пытанне, яно ляжыць у такой плоскасці, што ён, хоць і быў членам Саюза пісьменнікаў, ён усё ж пісаў навуковыя кніжкі. І навуковыя кніжкі, яны заўсёды значна менш папулярныя, чым мастацкія. Гэта з аднаго боку. А з іншага боку, ён быў чалавекам вельмі сціплым. Не казаў пра сябе, не прэзентаваў. Мне даводзілася з ім некалькі разоў гутарыць асабіста, і больш сціплага чалавека мне цяжка сказаць. Ён кажа, ну вот штосьці я напісаў, штосьці зрабіў, а за гэтым стаіць такая вялікая праца. І на сённяшні момант, мне здаецца, трэба папулярызаваць спадчыну Геннадзя Кісялёва як мага больш. Цікавыя факты жыцця. Цікавыя факты змяшчаюцца ў ягоных кніжках. Мне здаецца, самы цікавы момант гэта ўступ, як яму удалося натрапляць на тыя ці іншыя факты, як ён працаваў у архівах, як ён неадступна шукаў тыя ці іншыя звесткі. Часам ён шукаў нейкае імя, знаходзіў іншага чалавека. Вось гэта ягоная руплівасць і дасканаласць даследчыка, мне здаецца, самая вялікая цікавасць. І тое, што ён кожную працу даводзіў да канца. Скончым нашу сённяшнюю размову цытатай Людмілы Рублеўскай. Гісторыкі, не садоўнікі і не батанікі. Расліннае царства звычайна цікавіць іх толькі як фон, на якім адбываюцца гістарычныя падзеі. Але ў іх ёсць дрэва, якому яны аддаюць многа ўвагі, каля якога ім даводзіцца шмат хадзіць і завіхацца. Гэта дрэва радаводнае. Такімі словамі гісторык Геннадзь Кісялёў пачаў адну са сваіх кніг. Дакладней, чарговы архіўны дэтэктыў, бо валодаў талентам ператвараць навуковыя манаграфіі ў захапляльныя творы, дзякуючы якім многія далучаліся да беларушчыны. Дзякую, што далучыліся да нашага праекту. Калі ў вас ёсць пытанні, пішыце, каля ласка, на адрас Трансусветнае радыё, урокі гісторыі. Паштовая скрынка 45, індекс 22 40 20, горад Брэст 20, Беларусь. Пакідаю для сувязі электронную пошту rmtwr.by @gmail.com.